У наших суседзяў у першым урадзе незалежных гэтых краін не было жанчын. У нас это была Палута Бодунова. Увайшла ў склад тады народнага сакратарыяту першага ўраду БНР, займала пасаду міністэркі апекі. Анамаліяй выглядае тое, што яе арыштавалі толькі ў 1937 годзе. У Гомелі збірала грамадскасць подпісы за тое, каб вуліцу назваць яе імем. А ў 2012 годзе быў зняты дакументальны фільм. Ролю Палуты Бодуновай выконвала гомельская журналістка, якую праз 10 гадоў у 2022 арыштавалі. Сімвалічна выглядае гэтая пераемнасць. Ну, а цяпер мы бачым нашу Палуту Бодунову. Мы яе ўжо згадвалі, калі гаварілі, што у нашых суседзяў, украінцаў, літоўцаў, латышоў, эстонцаў, напэўна, і далей, і ў Фінляндыі, калі недавно быў, там спытаў таксама, у іх таксама. У першым урадзе незалежных гэтых краін не было жанчын. У нас это была Палута Бодунова. Адзіная, правда, жанчына-міністэрка ў першым урадзе БНР, але яна была, і подпісы стаяць пад другой і трэцяй устаўнымі граматамі Рады БНР. Но цяпер крыху больш пра яе. Яна нарадзілася ў Новабеліцы. Это цяпер адзін з раёнаў Гомеля. Таксама бацька быў арендатарам невялікага маёнтка, і 7 дзяцей было. 2 сыны, 5 дачок. І атрымала Палута Бодунова адукацыю ў Петраградзе на вышэйшых такіх гісторыка-літаратурных курсах. Тады, нагадаю, жанчын у расійскай імперыі яшчэ не пускалі в універсітэты. Гэта яны атрымлівалі адукацыю на розных такіх курсах прыватных. Так атрымалася і з Палутай Бодуновай. Ну і яна, як сведчаць яе сябры, сучаснікі у сваіх мемуарах, яна не гублялася не у якіх кампаніях, самых такіх суровых мужчынскіх нават кампаніях палітыкаў. Яна была у ліку арганізатараў, спачатку у ліку стваральнікаў першай партыі, дакладней не стваральнікаў, прадаўжальнікаў этой справы, я маю на увазе грамаду, у ліку арганізатараў першага ўсебеларускага з'езду, увайшла ў склад тады народнага сакратарыяту першага ўраду БНР, і яна там займала пасаду міністэркі апекі. Сучаснай мовай гэта сказаць трэба, што сацыяльнай абароны. Так? І адначасова з гэтай пасады яна тады ўзначальвала жаночае дабрачыннае таварыства у Менску створанае, і таварыства это называлася «Цётка» у гонар Алаізы Пашкевіч, яе такой папярэдніцы і ідэйнай сястры. Палуце Бодуновай давялося сядзець за свае погляды у польскіх турмах бальшавіцкіх. Яна сядзела ў славутых бутырках, некалькі разоў праводзіла там галадоўкі, яе увогуле выпусцілі, баяліся, што яна там памрэ, бо за паўгода это палітзняволеная Бодунова, гэта яшчэ канец 10-х, пачатак 20-х гадоў. Яна даводзіла кожнай галадоўкай сябе да крытычнага стану. Ну і потым у яе было 2 гады пражскай эміграцыі, потым вяртання. Тады шмат хто з беларускіх дзеячаў, памятаеце, вярнуўся. У БССР адбывалася палітыка беларусізацыі, сапраўды беларуская мова, это той быў рэдкі перыяд, калі атрымала, канешне, не ідэальныя, але ўсё-такі магчымасці для развіцця прыдзяржаўнай, моцнай дзяржаўнай падтрымкі, калі адчыніўся беларускі універсітэт, і школьніцтва беларускае развівалася. 90% школ было беларускамоўных, там, па-мойму, у 26-м навучальным годзе, 26-27. І тады шмат з дзеячоў беларускіх вярнуўся, сярод іх была і Палута Бодунова. І яе неяк першая хваля рэпрэсій супраць беларускіх дзеячаў, якая распачалася ў 30-е гады са справы Саюза вызвалення Беларусі, абмінула. Відаць, на всякі выпадак з Менску яна тады пераехала ў Гомель, галоўны хапун быў у Менску. Она пераехала в Гомель, працавала настаўніцай там Новабелецкай школе, на радзіме ў Новабеліцы нарадзілася.
Вот. І проста нейкай анамаліяй выглядае тое, што яе арыштавалі толькі ў 1937 годзе, бо яна нібыта, вот як таксама засталіся сведчанні, прыведзеныя гісторыкам Валентинай Лебедзевай, якая выдала кнігу пра яе «Пакліканая свабодай» на развіцця і дзейнасці Палуты Будуновай. Яна не хавала сваіх поглядаў, в школе выказвала іх там публічна, ну але вот ці то не даносілі на яе, ці то рукі не даходзілі, ну але ў 1937 яе арыштавалі і праз пару месяцаў пасля арышту 10 гадоў ёй тройка, тагачасная сталінская тройка вынесла прысуд, 10 гадоў так концлагераў савецкіх, вот. Але гэты прысуд падаўся занадта мяккім і яна была 38 прысуджаная да расстрэлу. Захаваліся даты. Прысуд быў 25 траўня абвешчаны, а расстраляна яна была 29 лістапада 1938 года. І гэта таксама выглядае нейкай анамаліяй. Часта прысуды прыводзіліся на заўтра, там, той самы дзень некаторых расстрэльвалі, у тым ліку некаторых герояў маёй этой кнігі «Імёны свабоды». І вот сучасная эта гісторык Валентина Лебедзева, яна высветліла пасля прысуду Палуту Будунову трымалі у так званым асобам корпусе зняволеных смяротнікаў. Там трымалі найбольш каштоўных для НКВД вязняў, і юрыдычна гэтых людзей ужо як бы не існавала, і да іх можна было ужываць самыя неабмежаваныя метады следства. І ў Менску такі вот корпус быў на другім паверсе валадаркі, і вот у тую восень 1938 года, калі абарвалася жыццё Палуты Будуновай, там было больш за 400 вот гэтых вязняў ахвяраў, якіх катавалі самымі нечалавечымі метадамі. Ну і вот гэтыя вот людзі маглі там, не ведаю, родную маці, там, дачку, сына агаварыць. Вот. Ёсць такія сведчанні, але яны не датычуць Палуты Будуновай. Некаторых нашых вядомых палітыкаў яны датычуць. Браніслава Тараскевіча, таго сама, напрыклад. Але Палута Будунова, ну, здаецца, вытрымала і гэтыя кругі пекла. Ну і калі ўжо гаварыць пра наш час, то была рэабілітаваная Палута Будунова, правда, ўжо тады, калі вось-вось павінен быў ляснуцца Савецкі Саюз, толькі ў 89 годзе цалкам была рэабілітавана. У Гомелі збірала грамадскасць подпісы за тое, каб вуліцу назваць яе імем, але не назвалі вуліцу яе імем. А ў 2012 годзе быў зняты дакументальны фільм пра Палуту Будунову. Палута Будунова «Успомніць і не забыць». Ну, рэжысёр Валерый Мазынскі нас вядомы здымаў. І што цікава, што ролю Палуты Будуновай выконвала гомельская журналістка Ларыса Шчыракова, якую праз 10 гадоў у 2022 арыштавалі, і цяпер вот спадарня Ларыса адбывае 3,5 гады зняволення. Сімвалічна выглядае гэтая пераемнасць дзеячоў таго нацыянальнага адраджэння, таго імкнення да незалежнасці. Ну і цяперашняя светлая памяць спадарні Палуце. Я яшчэ магу дадаць, што яна, як высветлілася недавно, яна была і таленавітай літаратаркай. Вот выйшла у 4 гады таму выйшла кніжка. Вот, калі не памыляюся, зараз я вам нават дакладна скажу, я, здаецца, я згадваю у сваёй кнізе, да, ў 19 годзе выйшла яе кніга прозы «Творы», яе літаратурныя творы знойдзеныя былі ўжо ў наш час, і это сапраўды творы, пазначаныя печаткай, безумоўна, літаратурнага таленту. Вот. Некаторыя з іх друкаваліся ў перыёдыцы, у прыватнасці ў газеце «Наш
наш час.